Дзіцячы малюнак абмяняць на білет. Да міжнароднага дня тыгра сталічны зоапарк праводзіць творчы конкурс. Да 23 ліпеня дзецям ва ўзросце ад 5 да 14 гадоў прапаноўваюць намаляваць тыгра, а затым абмяняць малюнак на білеты ў зоапарк. Падчас паласатай вечарыны 27 ліпеня падвядуць вынікі конкурсу і ўзнагародзяць пераможцаў. Таксама гасцей чакаюць квесты і паказальнае кармленне тыграў.